These ideas were developed by 110 teachers. Гэтыя ідэі былі выпрацаваны 110. Так, ну что, добра, можно начинать. 5 год подороже гэта заняло. У моей школе 110 наставников, как я уже згадывал, и яны хотели забяспечыць нейкую стабильность. Але у іх не было магчымасцяў максимально там и я, и наместник директора вельмі шмат ідэй собрали. Мы выклали гэта ў мой твиттер, у моей социальной сетки, атрымаліся обратную сувязь. Концепция заключалась у тым, каб скараціць, зменшыць працоўную нагрузку и палепшыць результаты, вынікі. Так, гэтыя 30 ідэй. Вось яны у вас у раздатках. И тут, калі ласка, паглядзіце. Mark, Plan, Teach. Адзнакі 30-40 хвілін, колькі у мяне. Мне Кацярына скажа. 40 хвілін, добра. Зараз я паспрабую 1, 2, 3 ідэі з кожнай часткі кнігі прайсці. Тое, што найбольш эфектыўна. Вось гэтая канцэпцыя. Таксама я усе гэтыя слайды вам дашлю. Здаецца, у мяне іх 34, ці што. Калісьці гэта ўсё перакладзе на беларускую ці рускую мову. Мой веб-сайт, усе типы паводзінаў настаўнікаў там прыведзеныя. Большасць настаўнікаў хвіліну 10 чытаюць мае блогі, мае допісы. Таму я вырашыў вельмі маленькія рабіць посты, допісы, каб 1000, 2, 3000 словаў ніхто не быў вымушаны чытаць. І вось такія коміксы, яны будуць распаўсюджаны праз Кацярыну. Ці вы маглі ўжо атрымаць спасылку да гэтага. Даследаванне, праца і каб усе былі шчаслівыя. Зональная маркіроўка. Адна з школ, Yellow Box называецца, у сярэдзіне краіны. Гэта не калі кожны настаўнік ручкай пазначае, ставіць адзнакі. Там акцэнт і іншы. Там вучняў арыентуюць на максімальную актыўную падрыхтоўку. У некаторых школах кожнаму вучню прымушаюць ставіць як мінімум одну адзнаку на тыдзень. 1 хвіліна нават на 1000 вучняў. Калі у вас 20 урокаў у нядзелю, калі гэта пачатковая школа, 30 дзяцей, але ўсе прадметы. Тое ж і атрымліваецца матэматыка, ангельская мова, руская ці беларуская мова і гэтак далей. Зараз паспрабуем, як гэта будзе працаваць з перакладам. Тут у нас прынцып першапачатковая адзнака. Тут толькі одна зона адзначаецца, адзнака ставіцца. Вось гэтае пустое месца, это паляпшэнне, дзе трэба паляпшэнне. Велічыня гэтага чатырохкутніка, гэта колькі патрабуецца ад вучня. Маецца на ўвазе, што настаўнік ведае, на што здольны вучань і патрабуе такую аддачу. Тут таксама ёсць тое, што не прыводзіць да паляпшэння вынікаў, адзнака не выстаўляецца, ад вучня нічога не патрабуецца і ўсё. Таму не стаўце адзнаку, 5-6 нават радкоў я мог спісаць, 5-6 радкоў, а не адзнаку. Пытанне задаць, ці пацверджанне якоїсь, пытанне, чаму ты вырашыў ці вырашыла гэтую праблему вось так, ці напісала тое, што ты напісала.
матэматычны прыклад. Одно ці два з гэтых прыкладаў можа быць няправільным. Я малюю вялікі чатырохкутнік, і там вучань знаходзіць памылку і аднойчы яе спраўляе. Ідэя зрабіць правільна адразу, і потым можна прымяняць астатнія ідэі. Так, гэты экран я пакіну тут, гэта працэс. Гэта код адзнак. Я думаю, што любы настаўнік ставіць галку, крыжык, SP, гэта арфаграфічная ошибка, памылка на ангельскай мове, spelling. У беларускай мове і ці беларускай традыцыі можа быць нешта іншае. Граматыка, калі вы граматыку выкладаеце, то там будзе інакш. Але самае галоўнае, каб настаўнікі і вучні выкарыстоўвалі адну зразумелую для абодвух бакоў сістэму такіх адзнак. Адзнак і пазнак. Давайте паглядзім на жоўтую скрыню, жоўты чатырохкутнік тут. Паглядзіце, велічыня пустой прасторы – гэта аб'ём вашых патрабаванняў ад вучняў. Вы не ведаеце, што там за вучань, вы не ведаеце, што настаўнік ад іх запытваецца. У экзаменатараў, у тых, што экзамены прымаюць, заўсёды ёсць такая праблема. Вам трэба мець 34 задачы. Паглядзіце, зараз нумар старонкі скажу. Да, все перакладзена нават вельмі добра. Брайс, старонка 4. 13 год, 8 клас. І Фрэдрик, 7 гадоў, другі клас. Выберыце одну задачу, одно заданне. Гэта будзе складана, таму што яны на ангельскай мове, і некаторым з вас будзе складана разумець. Але што я хацеў бы па сутнасці, каб вы зрабілі? Одну хвілінку. Хутенька прабяжыцеся, і потым я другую хвілінку вам патлумачу, што трэба зрабіць. І паглядзім, як у нас атрымліваецца. Одну задачу выберыце. I have nothing, not the invites, not the email, nothing, complete blank. Let me try get Hangouts up. Or in fact, I might as well sit next to the guys who are doing the broadcasting and piggyback on their image, because they'll show the screen, right? I'm going to show the screen now first. Perfect, right. And then once I've finished my screen. Okay. Так, ну что, пополнение. Здесь я не буду никому мешать трансляции. Добре, тогда я сюда саджуся и полю экран. Опа. Так, 1 хвилина у нас пройшла. Теперь, да, я ведаю, что вы не разумеете, не все разумеете ангельскую мову, и тому вам будет складана. Але ось хвилинку вы посадили. Один абзац, один параграф позначьте. Глядите, зараз поставьте адзнаку, и ваш вучень зробить работу над помилками. Давайте я, напевно, выведу это на великий экран. Так, сподіваюся, що все у нас атрымаецца. Перекрыжуем пальцы. Гэта павінна з'явіцца на камеры за маёй спиной. З'явілася? Да. Што з'явілася? Вось гэта тое заданне, што выконваў Брайс. Называется христианское ставление до богатства и до бедности. Тому тут, да, отзнака А, это 5.
десятка по нашій системі. Що я роблю? У даному випадку я позначаю другий параграф, як вам було бачено на скрині, на екрані. Що тут у нас? З багатцем, бути багатим нормально, але саме важливе, як люди використовують своє багатство, свої гроші. Граматично це правильно. Тут одна помилка орфографічна, там треба possessive case. Там треба було there і there, там помилка вельми розповсюджена. Покольки він досить добрий учень, він написав таку глибоку думку. Брайс, чому багаття нормально, але не завжди нормально, як люди скористовують свої гроші. І це повсякденна ознака, повсякденне завдання у класі, це не екзамен. Так, йдемо до долу сторонки, до низу сторонки. Так, малюємо тут пустий чотирикутник, пишемо дві цифри, 1, 2, Брайс. Ось як це написати? Коли це дитя вельми уражливе, можна сказати, коли ласка, тихенько мені скажи, я можу підвести до його особисто. А коли цю ознаку я роблю після того, як дитя зійшло додому вже, можна буде на завтра розпочати. Поглядіть ці жовті чотирикутники, це мої поради, як зробити вашу працю лепей. І тут можуть бути непорозуміння, 23 великих непорозуміння. У нас було три слова. Перше слово manageable, там п'ята літера з кінця. Manageability, коли ви не можете справитися з 30 учнями, це трудно. Так само значення, це повинно бути значне. І третє, це мотиваційне. Значність повинна присутнішати, контролюємость для мене і мотиваційність для учнів для мене. Коли я розмовляю з Брайсом, я можу його не бачити увесь час, під час навчального року. Я можу позначити одну-дві кроки, один-два пункти, по яких він може удосконалити свою роботу. Зараз покажу добрий і древний приклад. Можна глядіти на будь-яку форму ознаки. Коли ця стратегія не контролюема і коли не керувати ефективно, це трудна стратегія. Треба, щоб і учні, і батьки зрозуміли ваші методи. Тому пам'ятайте у сприйманні, чому ви тільки один параграф позначили. Моє дитя увесь тиждень виділив, присвятив на те, як виконати це завдання. Ну, я ж веду, я 25 років вчу, 25 років викладаю, 25 років займаюся тим, чим я займаюся. А батьки вже 30 років в школу не ходять. Тому треба сказати батькам, донести до їх основну думку, а ми добре працюємо у тим, потлумачити просто, що ми робимо. Це добрий приклад. Це буде древний приклад. Наставник для учнів використав цей жовтий бокс і все ровно з усіми коментарями, усіми познаками, які покинув наставник. Це когнітивна перегрузка, як психологи так лічаться. Це школа в Уельсі. Уельс, бойка при Гастингсі, битва при Гастингсі, 1066 год. Это коли норманны вошли на територію тогочасної Англії. Тут наставник так само позначив yellow box, це жовтий чотирикутник, і все ж так само граматику позначив
Это гельская мова, там, smart, smarter, там, разумный король, який розпочав эту війну. І вучню треба зробити більше, чим наставник позначив. І це як коучинг. Наставник не углубляется, не затрачивает столько часу, сколько и учить. Это досить популярная стратегия для таких формативных ознак. Нам треба весь час записывать вельми великую колькость разных речаў, аспектаў. І калі гэтых речаў дуже шмат, дзіця наўпрост не може справиться з такой нагрузкой. Когнитивная перегрузка отменяется. Візуалайзер. Ці, хто бачив ці ні, використовується нешта. Ось як гэта. 30 євро коштує ось гэта камера. USB-порт до компьютера подключает. И коли у меня есть Wi-Fi, я могу ходить по классе и выкладывать нас на экран. Можете показати те, як вучні роблять свої завдання, виконують свої завдання. І можете їм показувати у динаміці, які прогреси вони роблять з тягом часу. Саме ефективні наставники, саме ефективна наставницька модель, треба мати свою мантру. Мантра, то, що я роблю для своїх дітей. Наприклад, вони пишуть сочинення, есе. Давайте напишемо перший абзац, перший параграф разом, а потім ви будете самі це виконувати, я буду підходити, глядіти, як ви виконуєте, як ви справляєтеся, і підказувати, коли що треба. Це така добра звичка. Что мы робим в классе? Вот такая таблица, 5-6. 5 речаў треба робити. Некоторые питання, ці може ввогуле не бути питанняў, повторюсь, інструкції може спотребитися. Коли у нас є час, ми прикладаємо інші стратегії. Можна прийняти, я не можу це зробити, і поспробувати ще. Модель працювати у тишині, і також когнитивна підтримка. Коли я на вас гляджу, я можу просто рухати губами, і ви будете, коли ви вучень, ви будете повторяти за мною і справитися з вимовленням некого складаного гука. Ось такі стратегії вельми добрі. Коли є Wi-Fi, можна не прив'язуватися до одної кнопки, можна ходити по класі. Це така підказка. І ось ще 5-minute working plan, той 5-хвилинний план оцінки, виставлення ознак. 35 версій таких у мене є. У вас повинні бути скріншоти у Teacher's Pack. У пакеті для наставників. Цей план, на жаль, не справиться з задачей за вас поставити ознаки, а ви ознаки будете ставити значно більш ефективно. Я не ведав, що таке summative assessment і formative assessment. Мені потрібно було годи, кілька років пропрацювати по цих схемах, щоб зрозуміти досконало, що це таке. І треба бачити, що треба оцінювати, що треба, що не треба. І коли треба дати цю наставляльну пораду, formative feedback, зворотну сувязь. Це як живий документ. Коли вучень робить одні і ті ж помилки, треба змінити ці схему праці, ці техніку. Вельми шмат прикладів на сайті. Ви навіть можете праз Google Translate прогнати і ці поради можна перекласти на русскую чи на білоруську. Я думаю, що я, як наставник, неправильно працюю, я махлюю, але мені мой супервайзер сказав, я наоборот оптимізую. Є оптимістичний, песимістичний підход. Шклянка наполовину повна, ці наполовину пустая.
Я зрабіў склянку напалову поўнай, я аптымізаваў час. Калі дзеці выходзяць з класа, попросіце іх адкрыць падручнік на той старонцы, на якой яны спыніліся. І я не буду губляць на гэты час. Вучні гэта зробяць за мяне. 9 нумар. Перайсці да кніг. Перайсці да кніг, калі дзеці не носяць дадому гэтыя кнігі, ці не носяць гэта вам на галоўны настаўніцкі стол. 10 секунд. Гэта сэканоміць вам кожны урок на 10 секунд памножце, і гэта будзе эканомія часу. Тут можа быць складаная англійская тэрміналогія, яна можа не до конца акуратна, дакладна перакладацца, але у любым выпадку мы нашым вучням, як настаўнікі, нашым вучням даем вельмі добрыя інструменты для удасканалення працы. Трэба ставіць адзнакі, ацэнкі, калі гэта 11 год ці 18 год дзеці, гэта розныя катэгорыі. Так, давайте навогуле адмовімся ад слова ацэнка, выставлення адзнакі, гэта адзнака хутчэй не ацэнена. І калі, ці можна даваць зваротную сувязь, а не адзнаку. І вось гэта ўжо можа палепшыць нашы вынікі. Конечно, я буду даваць зваротную сувязь, я буду казаць, што вы правільна, што вы няправільна зрабілі. Усё будзе залежаць ад умоваў вашай школы, што у вас за асяроддзе, ад вашего асяроддзя, ад вашего контексту. І я фізічна ўжо не пишу каментарыі у працоўных кнігах маіх вучняў. Я магу рабіць канкрэтныя пазнакі. Я могу пазначаць, што мне трэба сказаць. Я гэта на увесь экран не выкладаю, таму што не выводжу, таму што некаторым вучням можа быць сорамна за свае поспехі ў глупосці. І таму я раблю вось такую зваротную связь кропкавую. Гэтаму сказаў, гэта сказаў. Не трэба фізічна для кожнага вучня гэта рабіць. Можна рабіць такую форму адзнакі для ўсяго класа. Вось гэта тэхналогіі вядзення блогаў, напісання кніг, гэта распазнанне маўлення. Google Docs я выкарыстоўваю, Google Documents, дакументы Google. Яны не надта дасканалыя, яны крыху кульгавыя, але іх можна вельмі паспяхова выкарыстоўваць. Калі вы не хочаце плаціць за прыкладанне Dragon Dictate, распазнанне маўлення. Так, злева у нас у мяне інтэрнэт не вельмі добра працуе, але дайце паспрабую дадаць маштаб. Гэта Google Docs, пераходжу да інструменты, Tools, Voice Typing, это набор маўленнем. Я упэўнены, што расійская мова там дакладна павінна быць. Зараз я скажу камп'ютару. I'm just demonstrating how easy it is to provide written feedback. Это дэманстрацыя маўлення і надання зваротнай сувязі. Ось паглядзіце, што мне зараз экран выдасць. I'm just demonstrating how to provide written feedback simply by speaking into my device. Full stop, new paragraph. Imagine if you worked in this way, question mark. Уявіце сабе работу такім чынам. Я ўвесь час гэта раблю. У Тоттенгеме ёсць настаўнік, які паралізаваны па самыя плечы. Ён выкарыстоўвае коляску, інвалідны вазок, і там ёсць, ён працуе вельмі эфектыўна такім метадам. Ён нават рукі не вымушаны выкарыстоўваць. Я купіў гэты софт, гэту праграму, потым знайшоў бясплатную версію, і зараз ужо 10 год я яе выкарыстоўваю. Я пішу імейлы так, я пішу адзнакі, калі адзнака разгорнутая. Браузеры у мяне ёсць
софт, який називається Screencastify. Cast – гэта трансляцыя. Да? Што адбываецца? Гэта экран, тое, што адбываецца на экране, записываецца ў відэаролік. Калі я раз за разам з цягам часу раблю одно і тое ж, я магу запісаць гэта і паказаць іншаму класу. Калі я выкладаю той же самы урок, я магу не губляць час, я просто відэо запускаю і яно працуе за мяне. Тое ж самае паўтарае, што я паўтараў год таму. Гэта вельмі карысны інструмент, карысны. Калі у вас складаная сітуацыя ў класе, асабліва. Усё норма у вас, да? Так, ну вось гэтыя асноўныя парады з пункту гледжання выстаўлення адзнак. Зараз у нас 5-мінутны план будзе, план уроку. Keynotes, презентація Keynotes. Ёсць 3 типы планавання уроку. Ці вы працуеце ў школе, ці вы новы настаўнік, вам трэба вельмі шмат паўтараць. Адны і тыя ж схемы працы. І тады ваш супервайзер, той, хто наглядае за вашай працай, ён глядзіць, як вы спраўляецеся. І вось, адчыняеце дзверь у клас, спытаеце у вучняў, што мы рабілі ў мінулы раз. Калі ласка, адкройце свае сшыткі, ці аркушы паперы палажыце, пакладзіце перад сабой і возьміце ваши ручкі. Слева і справа гэта экстрэмальнае. Я не магу 25 урокаў на тыдзень вось так вось распісваць. Адзін урок 5 гадзін трэба распісваць. Гэта несправядліва ні ў адносінах мяне, ні для дзяцей. Я буду ўвесь час пад стрэсам, я буду злавацца на сваіх дзяцей, таму што мне такую нагрузку падкідваюць, але гэта несправядліва ў іх дачыненні. Часта нам трэба выкладаць такія уроки Мары, ці уроки Car Crash, ДТП, ДТЗ. Тут у нас 5-мінутны план працы, які у мяне ў Keynote прэзентацыі выкладзены. Не трэба прасіць настаўнікаў запісваць, пазначаць гэта ў пісьмовай форме, але некаторыя настаўнікі гэта любяць самі рабіць. Мабыць, ваша школа вас заставляе. В некаторых школах Англіі вымушаюць настаўнікаў па гэтай схеме працаваць. Давайте паглядзім, чаму фотосінтэз – гэта важная з'ява. Фотосінтэз, як гэта правільна вымявіць? Калі расліна атрымлівае энергію ад вады і ад сонца. І чаму гэта важна з пункту гледжання выкладання навукі? Можа, я буду апрануты подсолнечником, я буду выглядаць вельмі дзіўна, да, не весь час гэта буду рабіць, але гэта storytelling, калі вы расказваеце, калі гэта наратыў, гэта падмацоўвае вынікі адукацыі. Дзеці добра запамінаюць такія варыянты навучання. Фотосінтэз я магу запісаць, папрасіць дзяцей паўтарыць за мной, але ў некаторых выпадках вельмі небяспечная сітуацыя можа здарыцца, калі настаўнікі думаюць, што вучні зрабілі нешта ці нешта засвоілі. Трэба правяраць, трэба глядзець, вось той дзіця ці вось гэты два дзіцяці не засвоілі. Трэба з імі больш шчыльна пазаймацца. Больш настаўнікі з большым досведам глядзяць ужо серыю урокаў. Біямаса, палёт на Марс. Памятаеце пра фотосінтэз на мінулым занятку мы з вами пра гэта гутарылі. Раскажыце, што гэта? Гэта трэба вектарыны такія, квізы праводзіць. Як гэта пішацца, як гэта падыміце руку, ці гэта сцвярджэнне правільнае, ці не. Ці не падымайце, калі яно неправільнае. Гэта развіццё памяці. Калі я напрыканцы вам даю тэст, гэта ўжо не шок. Пра фотосінтэз я вам увесь час казаў, калі была падыходзячая тэма.
Гэта ўжо 4 тэмы когнітыўнай навукі, працэс атрымання ведаў. Шотландскія аўтары у тым ліку. Вось так это выглядае як у псіхалагічным. Паўтарэнне гэта для нас настаўнікаў, а для псіхолагаў гэта вывуджванне ведаў з памяці, гэта ўспаміны, індукцыя ўспамінаў. На мінулым тыдні была тэма фотасінтэз, потым біямаса, потым цыкл раслін на Марсе, што ім перашкаджае расці, XYZ, як гэта слова пішацца, як тое слова складана пішацца і гэтак далей. Вось такім чынам можна замацоўваць веды больш дасканала, больш паспяхова. Ёсць цэлая купа такіх варыянтаў шаблонаў, такіх зборак, інспекцый, вельмі шмат варыянтаў. Таксама выступы перад аўдыторыяй, публічныя выступы, але многія настаўнікі проста баяцца, не пужаюцца сцэны, не хочуць гэта рабіць, ім дастаткова класа. Так, навучанне, самая лепшая частка. Вось гэта даследаванне Барака Розеншайна. Это частка яго даследавання. 2012 год публікацыі, жаль, ён памёр у 2003-2002 годзе. Гэта 40 год акадэмічных даследаванняў, навуковых даследаванняў у выкладанні. Гэта не кантрольны ліст, гэта 17 прынцыпаў, не трэба у кожны урок пытацца спрабаваць сувязь. Першыя 1, 2, 3. Давайте разглядим. Першае. Доброй раніцы. Дзеці, фотасінтэз. Памятаеш, што гэта такое? А сёння будзем казаць пра біямасу. Нумар 3. Хвіліна, 2 хвіліны, каб не выклікаць гэту когнітыўную перагрузку. І затым мы прамовім тое, што мы прагутралі на уроке. Ёсць канкрэтны параграф, які паказвае, што было зроблена на уроке. Тут я вам раю, глядзіце ў свой канкрэтны прадмет, тое, што выкладаеце, і арыентуйцеся на так, мінт не вельмі складана. На ўзрост дзяцей трэба арыентавацца. Мінт это мята. Мінт это матэрыялы на месцах або па-за месцамі, ўзровень шуму і час. Мінт. Каб вучні зразумелі, што мы хацім засвоіць, а не тое, што мы робім, каб гэта зрабіць. 1, 2, 3 аркушы паперы, аловак ці ручка, і дзеці будуць хадзіць па-за межамі свайго месца, яны будуць пазначаць штосьці, ціхі ўзровень гутаркі, каб не ствараць хаос гукавы. 30 хвілін, я вам 7 хвілін, калі ёсць нейкае пытанне, Кацярына падымае руку, я зламала свой аловак, калі гэта будзе адбывацца, акцэнт будзе марнавацца, акцэнт будзе збівацца. Розенштайн, 17-я парада. Я праглядваю незалежныя практыкі. Да, Кацярына, вось, аловак нармальны. Да, я бачыў футбольны матч, вельмі гульня была цікавая, вельмі цікавы вынік, але давайте зараз сканцэнтруемся на практыцы. Так, гэта даследаванне я раскошу, вельмі добрае. Як задаваць пытанні? Энрика Фермі працаваў у сферы статыстыкі, акрамя фізікі. Ён выдаваў абмежаваную інфармацыю і атрымліваў адказы. Пытанне Фермі дакладнае, гэта калі пытанне вельмі абстрактнае. Вось пытанне. Колькі шарыкаў можа памесціцца ў гэтым пакоі?
Что ваш партнер сказал? Як ви думаєте? Колькі сюди повітряний шарик влізе? Тут не отказ самое важное, тут процесс самое важное. Я не сказал, что это за шарики. Это может быть поветренный шар, на яким люди летают, ці это наоборот, шарики, які заповнені водою. Чому ви зараз про шарики думаєте? Не забудьтеся про оловок. Я Катерині нагадую, щоб вона цілий оловок з собою принесла. На екрані у мене шмат питань, вельми цікавих, що треба робити наставникам. Треба думати про питання, які тичаться програми навчання. Наприклад, ми вивчаємо творчість Шекспіра. Це тема географія насельництва Білорусі. Колькі у Мінську 11-годових дітей. Коли у нас урок географії, ми можемо підлічити. Фермі працював над статистикою, даємо статистику, але не треба давати докладний відказ. Його не буде. Що буде, коли я эту бутельку поштовхаю і комусь дам її, щоб я відчинив? Що буде, коли це зробиться? Коли у мене кубок з фарфору, коли він упаде на підлогу, що зробиться? Вядомо, що розляціться на кавалочки дробні. Ось це так само така інформативна ознака. Про шарики я вас уже запитував, колькі у гэтым покої зміститься великих шаров, на яких люди літають. Повітряний шар. Ну, один, не тисяча. Коли гэта водные шарики, які наповнені водою, то 1000 влізе. Тому я задав питання, але неправильно, вельми абстрактно задав. Колькі бобов буде в одному контейнері? Неправильний відповідь, який тут? Бачите, я вам не допомог. Гэта выяўленне бобов не показывает, что это. Треба контейнер показать. Что это за контейнер, что это за ёмістасць. Калі гэта вялікая нейкая, там уже и 5000, и 75 неправильный отказ будет. А калі гэта маленькая каструлька, якую вы засовываете у вашу духовку, вам буде і 75 мабуть, правильний відказ. Ми ще до цього дойдемо. Так, ми робимо паузу, чекаємо, атакуємо, відскокуємо. Займаємо позу, чекаємо, атакуємо, відскокуємо. На відказ на питання може зайняти деякий час. 3-4 секунди треба давати, щоб лучше не подумати. А ось кофе, кубок для кави. Давайте скажем, что он пустый. Колькі ММД сюди улезе? Я вам даю колькі секунд. Ніхто не розмовляє, ніхто один одного. Катерина, коли ласка, ніхто нікого не перебиває. Катя, колькі ММД сюди улезе? А потім другого учня запитуєте, чи згодні ви? Дайте свій пункт гледжання. І ось гэтак далей. Не треба думати, не треба бути упевненим без перевірки, що діти вас зрозуміли. Ось тут ціла купа питань, які запланував для одної з схем своєї праці. Є вельми шмат питань, які можна задати навіть не рихтуючися. Cold call – це холодне телефонування, без підрихтовки. Пазней, калі вы паглядзіце гэтае відэо, я хочу, каб вы паглядзелі на гэтую дзяўчыну. Яго зовут Дыя. Яе зовут Дыя. Настаўніца Ганна задае два пытання запар. Што адбываецца? Пасля першага пытання Дыя расслабляецца. Але гэта расслабленне, яна пропускае наступнае пытанне, якое яна не ведала, што ёй. Таму
трэба дзяцей трымаць у тонусе. Два пытанні запар задаваць, каб яны не расслабляліся пасля свайго пытання першага. Тут у нас два настаўнікі. Адзін настаўнік чакае, каб людзі паднялі рукі, а ў другім выпадку настаўніца просіць: калі ласка, апусціце рукі і падыміце, калі ўсе дадумаюцца да адказу. Вось гэта відэо «Teach like a champion», выкладай як чэмпіён. Даг, гэта доктар Прынстона, настаўнік, вядомы настаўнік. У мяне ёсць спасылка ў CD Pack. Там ёсць субтитры, аўтаматычныя субтитры. Можна паглядзець, нават калі ведаеце мову. Што я зараз буду рабіць? Не трэба ўставаць. Халодны выклік, халоднае тэлефанаванне. Я выклікаю вас. Вы не гатовыя да гэтага і нельга крычаць. Нельга крычаць, таму што калі вы гэта пракрычыце, вы гэты адказ для ўсіх сапсуеце. Если хтосьці нават яго не ведае. Ніякай адмовы вы не можете адмовіцца. Вам трэба, напрыклад, папрактыкаваць правільныя адказы даваць перад экзаменам. Wait time, пачакаць трэба. Мне трэба, зразумела, мне трэба вам даць час, каб вы падумалі. Інакш я вас праграмую на няўдачу. І пытанне Фермі. Это пытанне Фермі колькі. Пытанне на прадмет статыстыкі. Зараз мы пра памяць пагаворым. Прачытайце для сябе. Так, нешта яно не зусім пераведзена на беларускую. Finished file the result of years. Oh, was it? Right, okay. I guess the question from me then is Тады гэта пытанне для мяне. how many, so the Fermi question I'm going to ask, Пытанне Фермі па гэтаму сказу. Колькі літар F ангельскіх вы бачыце ў гэтым вось F, вы бачыце ў гэтым сказе. Колькі? thinking only, no calling out, Ніхто не крычыць, думайце. and I want you to give me a number. І мне трэба ад вас Okay, let's see. колькасць. Can I have Колькасць a літар number, F. sir? Нумар 4. 4. 4, 4, 4. 6. There's 6. 6. 3. We've got different answers. There are Розныя адказы. 6. 6. There they are there. Раз, два, три, So, чотири, п'ять, what шесть. I then need to go back to is, could you just practice saying the correct answer? Так, а зараз усе паўтораць правільны адказ. 6. 6. Could you practice saying the correct answer? 6. Okay, and well done. 6. Добра, да, 6, да? Трэба было па-беларуску адказаць, па-руску. I've modeled some question strategies, but I've also shown you how Я easy смадэляваў некалькі варыянтаў. Да, гэта ангельскі сказ, ён не перакладзены спецыяльна, таму што інакш літары F складана падлічыць правільна. Гэта памяць. На памяць таксама эфект празмернасці працуе. Калі я вас перагружаю інфармацыяй, гэта то, што я зараз раблю, гэта не трэба мне рабіць, але я раблю, то вы забываеце тое, што я сказаў раней. image on the left. Паглядзіце на выяву злева і выяву справа. This is about working memory. Гэта працоўная памяць. On the left it says, Злева bears напісана: enjoy eating honey. мядзведзям There's a picture of падабаецца honey мёд. and a picture of bear. Там выява, да, Also says it too. карцінка, выява. One, Мёд і мядзведь. 2, 3 sources of Настаўнік гэта information. паўтарае. Might work Напісана, memory can only cope with so much выявы і настаўнік паўтары. 3 тыпа. and say it out Што было loud. трэба сказаць? Просто паказаць I can do выявы. it in this way. Ці выявы плюс падкрэсліць сваім голасам. Што мядзведзям падабаецца? Ім падабаецца есці мёд. English. Can you say that sentence? Можаце паўтарыць гэта? Не, там напісана на скрыні, але я пакуль And then over time, не everyone пераскочыў. practices, and then I might let you taste the honey. That's a concrete example. Я магу вам паказаць канкрэтны прымер Maybe you want to кадавання. bear in next if you Мабыць, мядзведзя хочаце прывесці ў клас, да, калі там зусім весялухі хочаце, але калі вам дазволіць, конечно. Probably the most important thing in a teacher's Самыя repertoire важныя is the ability to рэчы turn your ў slides рэпертуары off. гэта магчымасць выключыць слайды.
Now you're all watching me, not this information. So I can go around the room. Ось зараз у нас чорний екран, я ходжу по залі, у вас чорний екран. А я вам зараз скажу лічбу. Лічбу запам'ятайте і коли збитаюся, повторите. So here's the first four numbers. Ось перші 4, 5, 4, 2, 1. 1, 1. О, 4, 5, 1, 1. 4, 5, 1, 1. 4, 5, 1, 1. Okay. 2, 5, 1, 1. 2, 5, 1, 1. Okay, let's make it a bit harder. 2, 5, Ускладняем. 1, 1. 2, 5, 1, 1, 7, 3. 3. 2, 5, 1, 1, 7, 3. Okay, good. Добре. 2, 5, 1, 1. 2, 5, 1, 1, 7, 3. 1, 5, 1, 5, 0, 5. I don't know if you can remember them all. Навіть не ведаю, ці ви пригадали, ці здолі їх запам'ятати, ні. My date of birth. Здоліся пригадати. Гэта моя дата народження. Я її ведаю, яна у моїй довготерміновій пам'яті. У вашої його нема. Ви не ведаєте, коли я народився. 2, 5, 1, 1, 25 листопада. Коли я вам гэтыя лічбы у іншым парадку назову, вы не зможете їх повторити. 1, 9, 1. 1, 9, 1, 4, 1, 9. Так, 1, 9, 1, 1, 4. 3 ошибки. So you can see how easy Ось так вельмі проста перагрузіць працоўную памяць. 1, 9, 1, 4. 1, 9, 1, 8. 1, 9, 3, 9, 4, 4, 4, 3, 4, 4, 5. Гэта даты пачатку і заканчэння Другой сусветнай вайны. Але гэта я падрабязна. Я ведаю, што вы ведаеце алфавіт. Хто ведае алфавіт ззаду наперад? Чаму? Вы ведаеце спераду назад, а чаму не наадварот? Таму што вы не практыкавалі гэта ў школе. Гэта не важна. Нам трэба ў нармальным парадку вывучыць, навошта нам зваротны парадак. Таму мы кажам пра памяць, пра працоўную памяць і чаму пра гэта трэба размаўляць з настаўнікам. Дзве версіі. Вам трэба зразумець, дзе розніца. Вось гэта першая версія. 7 помноженное на нечто, питальный знак, равно 28. И вот другая версия. 7 помноженное на нечто равно 28. Первая версия. 7 помноженное на нечто равно 28. 7 помноженное на нечто равно 28. Где розница? Первая версия. 7 помноженное на нечто равно 28. 7 помноженное на нечто равно 28. Другая версия. Вельмі тонкая розніца. Гэта можа быць розніца, якая перашкодзіць дзіцяці зразумець. Паглядзіце. 7 на нешта 28. Ці інакш я магу павярнуцца да класа і невербальна паказаць 7 помноженное на нешта равно 28. Я подкресливаю самые важные лічбы. Гэта невербальная когнитивная падтрымка навучаючымся. Яны бачаць, якую я ад іх лічбу хачу. Памяць. Падыміце руку, калі вы падчас настаўніцкай падрыхтоўкі вучыліся пра гэта. Падыміце руку. Толькі некалькі людзей. 4 настаўніка, якія разбіралі памяць, разбіралі працу памяці, як працуе мозг. Гэта якраз добрыя настаўнікі ў тым плане, што яны ведаюць, што адбываецца ў мозгу дзіцяці. Короткотэрміновая памяць. Короткотэрміновая. Вы бачыце ўсё тое, што я паказваю ўпершыню. Вы ведаеце алфавіт, гэта ваша доўгатэрміновая памяць. Если вы алфавіт, калі вы алфавіт вымовіце ў абратным парадку, вы не зможаце гэта быстро зрабіць.
хутка зрабіць. You can't remember them. 1, 2, 3, калі яны у паслядоўнасці, да, калі паслядоўнасць нарушаецца, праблема з запамінаннем. Long-term memory. Як гэта з доўгатэрміновай памяці выводзіць? У нас ёсць памяць двух тыпаў. Первая выдзяляльная і другая гэта пад тое, што implicit. Implicit гэта падсазнанне па-руску, падсвядомасць. Працэдурная памяць ёсць. Свядомасць і падсвядомасць. Explicit і implicit. У вас тут выдзяляе і мяркуй напісана. Так, трэба навучыць дзяцей крытычным метадам крытычнага меркавання. Гэта вырашэнне праблемаў і выкарыстоўванне навыкаў там, дзе яны патрэбны. А дэкларатыўная веда. Я ведаю, што гэта бутэлька Coca-Cola. Я ведаю, што там ёсць крышка. Ці ёсць у мяне навык адкрыцця гэтай бутэлькі, гэтай пляшкі. Тут гэта розніца. Тое, што я магу і ўва сне зрабіць, і тое, што над чым мне трэба задумацца. Таксама ёсць эпізадычная памяць і семантычная памяць. Эпізадычная – гэта ваши асабістыя падзеі. Калі вы выйшлі замуж, ці ажаніліся, калі у вас з'явілася дзіця і гэтак далей. Калі вы на работу уладкаваліся на прынцэса Дыяна, калі яна загінула ў Англіі у ДТЗ, я ведаў дакладна, дзе я знаходзіўся. Я быў новым настаўнікам, які выкладаў фізкультуру, і я вяртаўся дадому, каб паглядзець вельмі рана раніцай навіны. Я ведаю, дзе я быў на той момант. Гэта эпізадычная памяць. Семантычная – гэта калі мы адзін аднога бачым упершыню, і мы гэта уладкоўваем нашай памяці. Як гэта выкарыстоўваць для выкладання, для больш якаснага выкладання? Як можна гэтыя методыкі, гэтыя тэхнікі выкарыстоўваць для ўдасканалення нашай працы? Кожны настаўнік у свеце хоча, каб яго дзеці ведалі тое, што ён выкладае, ён ці яна. І калі мы гэта зробім нашу навучальную праграму, гэта укаранім, нашым дзецям будзе шмат лягчэй. Рытарычнае пытанне вам зараз задам напрыканцы. Што вы памятаеце са школы? Гэта тое, што адбывалася па-за межамі класа ці ў класе. Калі па-за межамі, гэта дыскатэкі, ці на лыжах кудысь ездзілі, ці асамблея якаясь. І ці калі рос апрануўся ў падсолнечнік і паказваў нам фотасінтэз, гэта ўнутры класа вы запомнілі, прыгадалі апасля. Вось такое запамінаецца лепей. Нам трэба разумець, як працуе памяць, і трэба метакагнітыўныя навыкі дзецям расказваць. Не гледзячы на грамадства, ці то Беларусь, ці то Злучанае Каралеўства. Калі нам трэба знізіць узровень беднасці, нам дзецям трэба даць навыкі і паказаць, як гэтыя навыкі выкарыстоўваць у вялікім свеце, у вялікім бізнесе, у капіталістычным свеце. Гэта я праскокваю матрицы пытанняў далей. Гэта добра для тых настаўнікаў, якія занятыя. Што у нас злева? Злева я задаю пытанні, і потым справа гэта сцэнарый. Вы можаце дадаваць сюды выявы. Першае пытанне, што выяўлена тут, што тут абмяркоўваюцца дзеці? Што на гэтай выяве абмяркоўваюць дзеці? Каму трэба зайсці ў магазин, у краму першым і атрымаць хлеб і рыс? Чаму у чарзе толькі адзін чалавек, адзін мужчына? Чалавек мужчынскі. Ці трэба даму на інвалідным вазку прапусціць наперад? Інваліднай колясцы. Як можна не дапускаць гэтага? Вайна, мала прадуктаў, чэргі, талоны на
харчавання. Я могу детям давать вот такую матрицу, 40 вучняў, 8 классаў, 300 пытанняў я могу задаваць, я могу выкарыстоўваць. Я могу паглядзець, калі Рос вельмі дрэннае пытанне піша, я могу выкарыстоўваць сваіх вучняў. Калі ёсць асістэнт, яны могуць глядзець, ці усе дзеці нармальна спраўляюцца, камусьці трэба будзе дапамагчы. Калі вы Plastic see-through visor. Это як окенце жалюзі. Калі вы выкладаеце драматургію, можна глядзець у такую шчыліну, як у перыскоп. По-рознаму можна выкарыстоўваць гэты метод, можна задаваць пытанні у крэатыўным стылі. Можна задаваць пытанні на розных мовах, можна такі агульны постер, агульны плакат прыносіць і прасіць. Вось на гэты вялікі плакат, што вясіць на сценцы, можна вешаць вот такія чатырохкутнічкі і іх аналізаваць. Гэта можна рабіць падчас аднаго урока ці падчас некалькіх урокаў. Гэта, напэўна, адны з найлепшых рэсурсаў, якія выкарыстоўваю на працягу сваёй кар'еры. Мяняеце выяву ці мяняеце стратэгію, гіганцкі постер, куды посты вот такія наклеечкі клеяцца. І так можна працаваць. Зараз я практычна ўсё раскрыў у сваёй прэзентацыі. Трэба, каб усе настаўнікі рабілі вось гэта. Я не думаю, марк – это адзнака, выставление адзнак, ацэньванне. Гэта рэгулярна. 2 разы на тыдзень нельга так раіць, трэба адзнаку ставіць, калі вучню гэта трэба. Я як доктар ставлю дыягноз, што вучню трэба ўдасканаліць. Я займаю пазіцыю, я гляджу, якія праблемы ёсць з псіхічным здароўем, напэўна, ці іншага роду. І як з гэтымі праблемамі спраўляцца па меры праходжання навучальнага плану. Фотосінтэз, напрыклад. Чаму фотосінтэз важны? Калі я выкладаю навуку, навучныя прадметы, біялогію, я павінны быць патлумачыць гэта. Чаму вы настаўнік? Чаму вы сёння сюды прыйшлі? Гэта такое пытанне, мы матывуемся, мы хочам атрымаць матывацыю. Гэта же па выпадку ёсць падыход, якасць наперш за ўсё. Самы выдатны рэсурс – гэта настаўнік. Настаўнік на штат, на зарплаты выдаткаў максімальна выдаляецца. Таму настаўнік – это самы ценны рэсурс, які павінен працаваць з дзецьмі. Дакладныя парады, яшчэ раз, не думайце, не дапушчайце, што дзеці ўсё засвоілі, праверце гэта. Праверьте методики, я уже демонстрировал. Трэба 1 я, 30 вас, и периодично это робите. Периодично это робите, каб бачыць, куды рухацца далей. Так, здаецца, мне ўсё. Я тут спынюся. Вось гэтыя штукі усе выкладзены на мой веб-сайт. Вось CPDPAC. Мой имейл тут здесь находится, voicemail, это нават мне дасылаюць голосовую пошту. 25 год я працаваў, гэта досвед мяне, мой досвед моих коллег, якія гэтым падзяліліся. І я спадзяюся, што гэта зробіць вашу жыццё прасцей. Зменіць яго да лепшага. Дзякуй. Рос, скажыце, калі ласка, а наколькі у вас у Великабрытаніі распаўсюджана практыка такога ацэньвання? Ці шмат настаўнікаў выкарыстоўваюць такі падыход? It's very difficult to measure. Складана памерыць гэта. Моя книга разошлася 20 тысяч копій продадзена экземпляраў. Таксама дадаткова до гэтага было 20 тысяч спамповак. Не толькі книгу люди покупали.
Я бесплатно распаўсюджваю гэтыя ідэі на сваём веб-сайце. Я такія коміксы пішу, каб гэтыя ідэі былі сканцэнтраваны ў адной крыніцы. Однако наконт фарматыўнай адзнакі, працоўнай памяці, псіхалогіі, псіхалагічных момантаў, гэта вельмі важная тэма для дыскусіі ў педагагічнай супольнасці сёння. Дякую. Давайте уручым сувенір. Гэта такая сувенір з надпісам «Юткэмп». Дякую за тое, што вы былі з намі. А зараз перапынак на каву. І ў 17 хвілін патрэбна опять тут збірацца, хто прыме рашэнне прыйсці да нас в аўдыторыю.